Увогуле на ўваходжанне ў састаў участковых камісій па выбарах дэпутатаў палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу ў Гомельскай вобласці было вылучана каля 12 тысяч чалавек. Састаў камісій на кожным участку вызначаюць на пасяджэннях тэрытарыяльных органаў кіравання. У бліжэйшыя дні, калі ўладзяць астатнія фармальнасці, можна будзе азнаёміцца з усімі спісамі членаў камісіі. Іх колькасць будзе залежаць ад колькасці жыхароў, які зарэгістраваны на участку. Усяго на тэрыторыі нашага рэгіёна створаны 1038 выбарчых участкаў. Зараз стаіць задача забяспечыць на іх роўны доступ для ўсіх выбаршчыкаў. Маюцца на ўвазе асобы, якія рухаюцца ў інвалідных крэслах, мамы з каляскамі, інваліды па зроку і пажылыя людзі. Пытанне даступнасці выбарчых участкаў для людзей з асаблівымі патрэбамі разгледзелі ў абласной выбарчай камісіі. Як было адзначана падчас размовы, зыходзячы з прынцыпу агульнадаступнасці участкаў, іх стараліся арганізаваць на першых паверхах. Перавагу аддалі тым дамам, дзе ёсць пандусы. На участках, якія знаходзяцца ў будынках, што не адпавядаюць таким потребованиям, вырашено организовать работу волонтеров. Такая практика работы уже была испытана в компании 2015 года. Она набирает обороты, когда работают волонтеры при поддержке Красного Креста, Белорусского Республиканского Союза молодежи, областной организации инвалидов. Проводится учеба, как помочь человеку, не повредив ему здоровье, не навредив, да, помочь человеку подняться либо на второй этаж, либо преодолеть, пусть даже и две ступеньки, на улице. Зараз працягваецца прыём дакументаў у акруговай выбарчай камісіі ад асоб, якія выказалі жаданне стаць кандыдатамі ў дэпутаты. Гэта работа з дня ў дзень актывізіруецца, і 1, значыць, адпаведна, аўгуста, па 1 аўгуста ўключыцельна, усе должны прадставіць свае дакументы, значыць, акружная збіральная камісія для рассмотрення. Зараз у Гомельскай вобласці працуюць 117 назіральнікаў, з іх 4 акрэдытаваны ў абласной выбарчай камісіі, астатнія ў круговых. Нагадаем, выборы депутатов Палаты представников Национального схода пройдут 11 вересня 2016 года. Настасья Кучинская, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».